Добрый вечер. Зараз нешта выскаквае ўсё. Ну, запускай. Чакаю, пакуль запусціцца яна. Запускаецца і запускаецца. Яны нешта. Окей. Невялічкае аднаўленне было, яно зараз пераўсталёўвае некаторыя кавалкі. Зараз захоп павінен з'явіцца. Вось. Нейкі геймбар боксаўскі дадаўся, і вось за яго ўсё пачалося. Зараз у нас з учарашняга яшчэ і палезла трошкі знешні выгляд. Вельмі дзіўная рэч адбылася на гэтым самым на стрыме па Darkest Dungeon. Яго захоп нейкі дзіўны. Ён спачатку быў нармальны, а потым зламаўся. У пэўны момант. Давайте яшчэ падраўнялі. Добра. Так. Павінна быць ужо нешта не чую ніякага гука. Нападайце яго яшчэ пакуль няма. Вось ён з'явіўся. Добрый вечар. У мяне апошнім часам даволі шмат працы, і я скончваю літаральна прыкладна перад самым стрымом. Літаральна за хвіліны. І прыходзіцца часткова налады рабіць. Вось зараз. Ну, добра. Што у нас? У нас працяг Senua's Saga Hellblade 2. Гэта другая частка гульні пра паходжанне Сенуі, яе псіхоз, і галоўная тэма ўвогуле абодвух частак — гэта псіхічнае захворванне ў сярэднявечным сеттынге вікінгаў і, як мы зразумелі, піктаў. Яна з племені Сенуя, з племені піктаў, якая ахвяравала за набегаў вікінгаў. Вось. Але на гэта ўсё накладаецца яе псіхалагічны стан. Яна бачыць рэчы, якіх і для яе ўсё выглядае так, быццам бы яна ў нейкім дзіўным, скажем так, фантазійным сусвеце існуе. Вітаю, Грыгана. Для яе гэта выглядае прыкладна так, што яна бачыць нейкіх пачвар і змагаецца, для яны ўвогуле рэальныя. Яны рэальныя таксама для некаторых іншых персанажаў. Але мне падаецца, тут такія, ведаеце, як бачанне Сенуі і выдумкі накладаюцца яшчэ на рэальнасць, сучаснасць тую. Таму што ўсё ж такі духі сярод нас, вось гэта ўсё богі сярод нас, і кожны чалавек, калі іншы чалавек гаворыць яму, што ён размаўляе з мёртвымі, то чаму б яму не паверыць, правильно? Замяніла адзін чэрап на двух мужикоў, але не факт, што яны сапраўдныя. Так, ёсць вялікія пытанні да падзей увогуле. Kingdom Come адпраўляюцца 2500. Мы будзем працягваць зараз. З-за таго, што ў гульні няма магчымасці, у мяне няма амаль моманту, калі я магу прагаварыць некаторыя думкі, з-за таго, што мы бясконца чуем галасы ў галаве, то я зараз прагавару галоўнае маё меркаванне. Я лічу, у мяне ёсць падазрэнне, што Сенуя ўсё ж такі жыве ў сусвеце літаральна, нашым. Не існуе ніякіх, па тыпу гігантаў усяго гэтага. Усё, што яна бачыць, калі яна бачыць гэтых гігантаў, як і рэагуюць на гэта іншыя персанажы, для яе гэта рэалістычна, то бок нам паказваецца той малюнак сусвету, які бачыць Сенуя адзін у адзін, а ніякіх пропускаў. Гэта яе сусвет. Просто калі ты ўспрымаеш, кожны з нас мае прызму таго, як ён успрымае гэту сусвет. І калі яна скажана чымсьці, то вы проста ўспрымаеце яго па-іншаму, але гэта для вас рэальна. І гэта важна. Па тыпу, ў гэты момант гэта важна. Не па тыпу, што ўсё гэта прыдумана там сон сабакі. Не, для яе яна змагаецца з рэальнымі ворагамі. Для яе гэта рэальная небяспека, і яна можа загінуць за гэтага. Таму вельмі важна, за гэтым сачым. У мяне ёсць меркаванне яшчэ ў параўнанні першай другой часткі, але давайте працягнем. Я можа бліжэй, паглядзім, можа нейкі параўнанні паралелі правяду з першай часткай, бо гісторыя проста працягваецца. Цікава, ці можна выключыць вось гэтыя самыя палоскі чорныя? Яны неблагія, яны ствараюць нейкую такую
кінематаграфічнасць, але ж ну такое. Я невялікі фанат не бачу. NVIDIA Flex. Добре, додаткові налади. Ні, нічого такого не бачу. Вітаю, Цмок. Знову чуваць брамы, так. Вельмі шмат геймплея гэтыя брамы. Мы размаўлялі, каб згадаць. У нас два новых знаёмых. Вось гэты, які прыйшоў, я так разумею, увогуле з іншых краёў на гэтыя землі. І там яшчэ наш сябар быў. Дзе ён? Скажем так, ён нам не тое, каб сябар, але гэта чалавек, за якога загінула наша вёска. Ён з групоўкі тых, хто рабаўладальнікаў. Яны займаюцца тым, што нападаюць на розныя плямёны, бяруць гэтых людзей і прыносяць іх у ахвяру велічэзнай гіганту. Я забыўся, якое імя, складаненькае яно даволі. Ось, і зараз мы схаваліся ўсё для іх, уся гэтая даліна, ну, тэрыторыя, на якой мы зараз знаходзімся, яна знішчана гэтай гігантэсай, гігантшай, веліканшай, я не памятаю, як будзе правільна. Яна тут існуе ўнізе, у цембры. Яна выходзіць толькі ўначы, але, як мне падаецца, гэта проста землетрусы. Вось, але яны кладуць усё на істоту такую. У раздзяляльнасці экрану налады чорных рысах, але я нешта не бачыў, дзе яна. Я паглядзеў, не бачыў. Ну, вось, калі хутенька паглядзець. Графіка, элементы, так, інтэрфейс, магчыма тут. Не, абгортка меню. Калі курсор дайдзе да канца спіса, навігацыя прадоўжыцца... Ага, не, гэта не тое. FPS і ўсё. Не бачу нічога такого. Яны адкупляюцца ад волаткі, так. Гэта адно племя, то бок усё нашу вёску, якую забілі, і ў каханага Дыліана, каханага сынуі забілі, літаральна дзеля таго, каб прынесці ў ахвяру вось багіні, веліканша, якая тут запраўляе ўсёй мясцовасцю. Вось, але мне падаецца, гэта яны змагаюцца з землетрусамі, як могуць. Вось. І ёсць племя яшчэ іншага чала, якога я паказаў, і яго вёска, яго людзі, яны тут, ну, яны павінны быць тут, нешта нікога не бачу. Вось, яны схаваліся вось тут на вяршыні. Хоць неяк. Ну так, там бачна, тут вельмі актыўная вулканічная актыўнасць. Таргестр гэта вось павінны ў тым, што ў нас забілі вёску. Ось яны размаўляюць там. Трымацца ад астатніх? А хто астатніх? Ён прывёў толькі нас і Трагестра. Мы на прыватнай уласнасці, так. Thorgrim found a huge finback whale, beached and dead. His neighbor, Thorfinn, had already found it and was in the process of flensing it. But Thorgrim claimed it as his own. Thorfinn said he would not give it up without a fight. If that's what you want, Thorgrim said, let it be so. And he launched a blow at Thorfinn, cutting off his head in one strike. Гэта наш, ну, мы чуем голос нашага сябра Друта, які распавядае розныя звычайныя, розныя банькі, казкі расказвае. Ну, як казкі. Для іх гэта рэальная гісторыя, ну, па тыпу, было такое, вось. Там, вось, один нешта з кімсьці не падзяліў, вось, гісторыю зараз пра Торгрыма нейкага распавядае. Прыгожа яка. Ну, добра, я нешта не бачу гэтага хлопца. Мы бачылі только галоўнага ў гэтым паселішчы. Можна ўніз злезці.
Яна збіраецца сенуя збіраецца забіць веліканшу, але ўсе ведаюць, што па тыпу, ну усе гавораць, што у цябе не атрымаецца. Ну гэта бессэнсоўна, яна немагчыма забіць. Але ж сенуя ўспрымае сусвет па-іншаму. Для яе яна гэтага не баіцца, бо яна ўжо забіла багіню Хеллу. Вось. Для яе яна ўжо літаральна змагалася з багамі, таму яна ў некаторым сэнсе самая адэкватная з людзей навокал. У некаторым сэнсе, у вельмі некаторым сэнсе. Якія баяцца таго, што прыйдзе веліканша, іх усіх з'ясі. She has been chosen. All the lost ones. Only she can save them. All the people here dying in this nightmare. Only she can set them free. And she's running out of time. Every day that dies, every sun that sets, another loses their life. Night fading from their eyes and name cast away on the wind. And soon the sun will set for good. Я згодна, Рагана. Яны хоць і вераць у тое, што яна хоць і верыць у тое, што бачыць, а яны не бачылі і вераць. Я абсалютна згодны. Яны думаюць, што яны нешта бачылі, а яна рэальна гэта бачыць. Для яе гэта абсалютна... Я скажу так, што, скажем так, гэта не зусім правільна раздзяляць у гэтым сэнсе, бо яе стан гэта часткова проста механізм чалавека па тыпу дадумваць некаторыя рэчы, якіх няма. То бок тое, што яны не бачылі і вераць, гэта якраз такі яе стан, гэта паглыбленае, вось гэта же становішча звычайна, ну так, пры нават нармальнай сітуацыі. Людзі склонны да гэтага, гэта проста больш глыбокае становішча, вось і ўсё. Аднаго і таго ж. На мой погляд, я зноў жа, я не лекар, але ну неяк так я сабе гэта прадстаўляю. Something here needs to be done. Што канкрэтна павінна быць зроблена? Узгадаў. Мы шукаем прыхаваны народ, каб яны дапамаглі нам забіць гэтую гігантэсу. І прыхаваны народ, яны хаваюць, ну, людзі з імі звычайна не стыкаюцца, але, скажем так, яны ворагі, рэальныя ворагі вось гэтых веліканаў. Ну, і яны могуць йотунаў, і яны могуць дапамагчы, але трэба даказаць, што мы здольныя. А ў чым сэнс? Мы зараз, я так разумею, будзем нейкае выпрабаванне рабіць, але я не разумею, што за яно. Not just another stone. No, something special. It is an offering. Yes. О, Voice. It's them. The world has changed. Upside down. They are allowing us to see. гэта літаральна адлюстраванне. Мы апынуліся не ў пячоры, а гэта мы назіраем адлюстраванне таго ж самага месца. Бачыце, па тыпу, што ўверсе, то і ўнізе. Аднолькава. Find the other offering. They can hear us. We cannot hear them. Прям перасунули один кавалок уверх. Дайте-ка мне зазирнуть его сюда. Не могу. Окей, новый пазл. Это добро. Потому что трошечки пазлы з першай часткі прыеліся яшчэ ў першай частцы. Look, Senua. Dead. Bodies. Дзе? Bodies everywhere. Will she fail this test? She will not fail. They are listening. Вось, людзі ўверсе. Адлюстраванне. We will see what is hidden. We
Well done, Senua. She is strong enough. You will not die like the others before. You will survive this. Fargrimr knew. He could see her. See what she really is. He knows about us. He can hear us as well. He doesn't hate her. Hate us. Not like the others. Фагрымір гэта вось чалавек, якога мы там бачылі. На жаль, ён у катсцэне зараз не ўдзельнічаў. Я выйшаў якраз пасля таго, як мы паразмаўлялі з ім. Адразу запытаю, ці бачна ўжо грошы Майкрасофта? Мне падаецца, ну, нават і блізка немагчыма было бы пра апрацоўку анімацыі зрабіць на тыя грошы, якія ёсць у Ninja Theory. Гледзячы на тое, што першая сцэна няблага прадалася, няблага, але гэта не там нешта супер-пупер там настолькі прадалася, наколькі мне вядома. Я продажы не глядзеў, мне падаецца, ну, меркаванне. Пачакайце, што з ценямі? Я іду наперад, і цені быццам бы плывуць. Вось зараз я вяртаўся назад, яны ўсё яшчэ на адным і том жа самым месцы. Бачце? Вось зараз пачаў далей ісці, і цені пралятаюць. Сонца быццам бы перасоўваецца. Вельмі хутка яны бегуць. Вось, пакуль гэта, ну, цалкам пачування, гэта больш бюджэтная першая частка. То бок, ну, стандартны, даволі стандартны сіквел у сваім сэнсе. Я не думаю, што ён можа быць цікавы прям усім, а тым, каму не цікава была першая частка, другая наўрад ці зацікавіць. Навокал прыгожа, так, згодна. Так, я нешта не разумею, там два праходы. Адзін ёсць вось туды ўніз, і вось сюды, куды я іду зараз. Тут вось. Рабаўніком увогуле анімацыі боек, я скажу, там кожнае дабіванне, якое адбываецца з ворагам, яно літаральна залежыць ад кантэкста таго, якім папярэднім рухам я скончыў атаку. То бок ён працягваецца з таго становішча, дзе было. Яно не проста па тыпу запускаецца з незручных пазіцый, яно працягваецца канкрэтна вось як частка руха. Гэта вельмі крута. Вось. Што я хацеў сказаць, наконт рун. Гэта ўсё яшчэ руны скандынаўскія, наколькі мне вядома. Вось гэта, якія мы бачым. Проста яны па-іншаму запісаныя трошкі. Ну, некаторыя з іх, не ўсе. Некаторыя адзін у адзін. Armed only with the knives and axes they had brought to cut up the whale, even picking out the whale ribs to beat down their enemies. Кай далёка доходжу. Усё? Давайте яшчэ раз. The Skalds say that the neighbors fought, armed only with the knives and axes they had brought to cut up the whale, even picking out the whale ribs to beat down their enemies. Thorgrim's men had loaded their boats with whale meat, but as they went to leave, one of their opponents struck Thorgrim's brother a fatal blow. Зноў гук, дайце-ка момант. Я паназіраў па тыпу з гукам і пачаў гугліць, у чым праблема. Мне падаецца, альбо гэта хутчэй за ўсё зазямленне самого кампа. Папярэдні комп таксама, у яго не было такой праблемы, вы нічога не чулі, але ён сам наэлектрызоўваўся, яго корпус. Вось, яно ненадоўга працягваецца. Я зараз прыклаў руку, на паверхні няма нейкай статыкі. У папярэдняга кампа даволі шмат статыкі набіралася. Такой нармальнай, яна нармальна херачыў. Але мне падаецца, вось яна набіраецца па крыху. Калі вы гэта чуеце, у гэты момант праісходзіць разрадка нейкая. І калі ўжо поўнасцю гэты зарад знікае, гук вяртаецца ў норму. І потым пачынае набірацца статыка зноў. Нешта такое. Я не ўпэўнены дакладна, у чым праблема гука, трэба паглядзець. Hunger fates desperate men to come to blows, striking out against one another to survive. Ось, гэта я на прыкладзе ўчорашняга стрыма па Darkest Dungeon. Спрабаваў паглядаць, ну, я паслухаў, як гэта гучыць, і гэта літаральна ў мяне ў навушніках такога нават і блізка няма. Гэта адбываецца з-за таго, што бывае самае дзіўнае ў гэтай сітуацыі, што можа фаніць як мікрафон, так і можа фаніць гэта самае, проста гук гульні. А гук гульні, я нагадваю, калі ў мяне ён у навушнікі не ідзе, то гэта толькі той гук, які адпраўляецца вам на Twitch праз Wi-Fi. Гэта ўвогуле для мяне дзіўна, па тыпу, у які момант.
Гэта можа статыка накаплівацца альбо неяк уплываць на гэтым самым на аўдыёкартцы. Але ў мяне яна не выдзеленая, нічога такога, яна ўбудаваная ў матэрынку. They are hiding from her. They want more from us. The next test. Так, новы тэст ад схаванага народу. Прыхаваны народзец. Ось проход. Давайте абвяжам трошечки тэрыторыю. Але навошта? Давайте адразу шукаць. Так, я магу... Ага, туды я не забяруся, мне, магчыма, іншы трэба падабраць. Для пачатка. Не то ён. А куды? На здзіўленне нам не бясконцам размаўляюць галасы. Скандынаўскія руны гэта калька грэцкіх і раманскіх алфавітаў. Грэкі і рымляне столькі гандлявалі, што шмат чаго трапляла нават да іх. Але скандынавы ніколі не кантактавалі на нацянкі з Рымам, таму мясцовыя лічылі ўсе літаркі нечым наконт ахоўных сімвалаў. Это потым скандынавы ўжо неяк навыдумлялі. Там, наколькі памятаю, нешта... Ты маеш рацыю, але толькі часткова. She's found it. Зараз... See what is hidden. Яны узялі шмат сімваляў з грэчаскіх, гэта так, і яны ўзаемадзейнічалі шмат. Гэта таксама маеш рацыю. Але з іх гісторыя гэтых, ну, па тыпу, задоўга да іх там цесных узаемасувязяў, яны ўзялі сабе гэтую клінапіс і выкарыстоўвалі, як адзначаць некаторыя рэчы. Там з клінапісю іх, ну, па тыпу. Яны прыдумвалі сабе, мы дакладна не скажам, але дакладна мы ведаем, што яны, ну, выкарыстоўвалі гэта як амаль як алфавіт. Чэй бліжэй даже нават можа будзе японская нейкая мова, напрыклад. Ну, як іерогліф адзначае штосьці. Пры гэтым можа выкарыстоўвацца як літара. Таму што яны пачалі запісваць гісторыю сваіх багоў вельмі даўно. Ну, па тыпу, чаму я думаю, што гэта не так? Таму што запісы яшчэ вельмі старыя да хрысціянскай эпохі, і там адукаванасці нейкай у Скандынавіі высокай, але яны ўжо запісвалі на сваіх гэтых рунных камянях гісторыі розныя. Ужо ў якасці як тэкста. Так, вось, атрымліваецца, калі перасунулась частка сюды, то я магу... Так, з гэтага боку я не падайду. Вось яно, мы адлюстравалі вверх уніз і низ уверх, і такім чынам мы можам зараз сюды залезці, але мы зараз аддзелены ад камяня. Вось он там, яго трэба вяртаць назад. Ёсць, узялі. Так, мы ўниз не улезем, так? Пока не вяртаем. Так, третий каменчик. See what is hidden. Ага, там масток уверсе. Возьмем себе гэты масток. Ён нам спатрэбіцца. Don't doubt. Вагрыма knew. А тут трэба нам атрымаць назад. She knew you. You can see Вось гэта. the veil. Што мы можам з гэтым зрабіць зараз? You doubt. Толькі спусціцца назад і перасунуць назад уверх гэты масток. Так разумею, это адзінае, што мы можам зрабіць. Масток, вяртайся. Bring it back to them. Let them see. Ведаеце што? Я зараз зразумеў.
Ведаеце, чаму ў даліне небяспечна і чаму гэта супер па тыпу месца як яго небяспечна, чаму ў даліну ісці і чаму яны схаваліся наверсе і тут там выжываюць. А што калі гэта проста вуглекіслы газ СО2? У сэнсе, што па тыпу нейкі газ збіраецца альбо вулканічная ешка нейкая халяра збіраецца ўнізе і таму людзі ўнізе загінаюць. Пары, так. І таму ўнізе небяспечна. Але вылазіць толькі яны гавораць, што вылазіць толькі ўначы, але яны нічога не бачылі, нешта забівае людзей унізе. І таму яны баяцца спускацца ўніз. Ты ж ведаеш, што ўся гэта дзялянка з торамі і локамі запісана ў Ісландыі Іладыі, а не Ісладыі, Іладыі ці хрысціянскімі монахамі, ці нейкімі яшчэ. Так, гэта дакладна. Я зараз яшчэ падвыпраўлю трошкі. Чытаць старыя руны амаль немагчыма, таму што гэта не мова. Там толькі самы апошні варыянт нагадаў нешта чытаем. Ісландыі. Ты пра Ісландыю? Пачакайце-ка, Іладыі гэтыя напісаны былі монахамі, хрысціянамі. Усе гэтыя Іладыі, вось гэта вялікая Эда, малая Эда, вось гэта ўсё, яна была напісана хрысціянамі і пасля ўжо ахрысціянівання Скандынавіі. Вось. Запісы на рунных камянях у асноўным гэта па тыпу гісторыі нейкія, яны звычайна не зусім гістарычныя, а па тыпу проста быў такі хлопец, вось тут вось ён жыў. Чытаць іх амаль немагчыма, але ў нас проста прыкладаў недастаткова. Вось. Запісана яно было, не памятаю дзе, ці ў Ісландыі, ці не. Ісландыя, так, там былі і вікінгі, і ірландцы адразу, якія паміж сабой шмат, па тыпу, цесна сутыкаліся. Але ж ісландцы даволі даўно аддзяліліся ад астатняй Скандынавіі і амаль не ўзаемадзейнічалі аніяк. Вось. She's on the right path. It might be true. What Fagrima said. She is the light he knew he would find She needs to prove it. before they let him in. Prove Яшчэ праблема з запісам іх гісторыі была. Гэта па тыпу хрысціянскія монахі запісвалі казкі і трансфарміравалі іх, казкі мясцовых, і тое, што яны распавядалі, і трансфарміравалі гэта трошкі, таму што яны ўсё ж такі хрысціяне, і такія па тыпу, што было ўжо зусім занадта для хрысціян, яны трошкі змянялі, там некаторыя сімвалы падзмененыя трошкі на хрысціянскія сімвалы. Дзе. Ісландыя вельмі закансервіраваная краіна была, там вельмі доўга традыцыі скальдаў захоўваліся, вось адтуль яно і захавалася. Так. І можа быць, вось гэтага моманта я дакладна не памятаю, бо яны збіралі гэтыя казкі, наколькі мне вядома, не толькі казкі, а ўвогуле гісторыі, наколькі мне вядома, яны з розных тэрыторый збіраліся, а не толькі з адной. You Can you show them, Senwa? show us, Senwa. І зноў яна ідзе, і святло ідзе вельмі хутка наперад. Калі я іду назад, то святло захоўваецца ў тым жа самым месцы. Мне падабаецца гэты эфект, што па тыпу вось. Бачыце цень, як паўзе? Я не магу зразумець, дзе Сонейка, я яго літаральна не бачу на нябёсах. Такое адчуванне, што яно паўсюль. Святло ідзе. Can you still hear them? Don't lose the thread. The hidden thread. Што я тут? Окей, добра. Я разлічваў, што я тут знайду нешта, а тут нічога няма. Вельмі горача. Бо зараз у даліне у спякотнай. Дык вылічыць Сонейка, у чым праблема? Вось яно ідзе, вось мы глядзім.
І там. А, ну ось зараз яно з'явілося. Усьо. Ось зараз яно. Ну, по типу, як просто як невеличка світлая частка за хмарой. Я просто туди літерально і глядів і не бачив нічого. Так. Я знову вже не можу піднятися. Могу я обійти тут ніяк? Розводу? А, тут цілком далеко треба обійти. Сонце вже і заходить навіть. А там пройшли всього нічого. The Skalds speak of the time Grettir, travelling with some others, ran into rough weather and docked their boat on an island. They had not brought fire with them, and the merchants complained bitterly. Seeing a great fire blazing on the other side of the strait, Grettir said he would swim over to fetch it. He took off his clothes and struck out across the water, wearing nothing but a cloak. Окей. Не, из-за того, что мы пропустили нормально так кавалку в этой истории, мне трошки контекст згубився, потому что мы ось початок там пропустили один и еще два перед гэтым. О, Yes, she can still hear them. She can. We can follow them. You have to follow them now. угу. Там ніякі печори. Усі шляхи. Over there. It's coming from down Ми не there. будемо вниз. Не, ми будемо вправо. По всю гэтую. Поглядим, що тут. When Grettir came to the farm where the fire was burning, all was peaceful. By the time he reached them, his cloak was frozen stiff, and he looked like nothing more than some huge troll. The frightened farmhands struck out at him with the first things to hand, the burning logs from the fire. Grettir fought them off and got the fire he sought. But the sparks from the logs spread fire all over the house, and nobody survived the blaze. Окей. Не зовсім розумію. Там попередні дагету у першій частці розповідається гісторії, які плюс-мінус були суадносилися з реальною гісторією. Ну, по типу, з тим, що відбувалося у гульні у гэты момент. І воно трошки додавало контексту, але міфічного контексту такого. Відається, по типу, What does it mean? що собі може уявляти собі Сенуя It's з a этого. sign. You're on the right path. Yes. Ой, зараз же як быццам бы адрваная гісторыя. Пригоженька. The lake. Like a mirror. You can see the reflections The hidden world. upside down. It's a sign. Добре. Ці возера з'являються уваходом у гэты сусвет. Прыхаваны. Нешта пад'ёмаў нейкіх залезть куды хапае. Другі сэнса я ў гэтым не бачу.
question you. Are you the one, Senwa? She has to be. The lake is here too. Look at the water. This doesn't feel right. So deep and dark. It is trying to claim us. Trying to take you down with it. Так, это я Get harder. Ага, I'm scared. зрозумів. I don't like it down here. Another offering, Senwa. Give it back to them. It's theirs. Так, добре, поміняємо місцями. Сенуя бачить сябе як чалавека, які составляе сусветы, па тыпу як яна як гэты праваднік у сусвет мёртвых таксама. Бо яе маці была такою. Droiga, why are they here? Were they seeking the hidden folk too? This is not a good sign. Драугры тут таксама. Драугры гэта племя канібалаў. They find you, they will kill you. I don't want to die. I don't want to die here. О. Ау. Ау. Блин, я ж вернулся. Ё-моё, ты яшчэ. This is very dangerous. They are telling you Showing you this place is dangerous. Are you sure you want to go on? Can you do this? She's not ready. Are you strong enough? Or will you die here? Так, мы опустили толькі одну частку, і зараз, можа, калі перасунем, зараз гэта ўсё будзе мець больш сэнсу. Паглядзім. Больш трошкі как он нагадвае. Таксама шары перасоўваць патрэбна было. Ну так. Але я не гуляў как он. Я толькі бачыў, мне было цікава, калі яе прадставілі, але потым я нешта паглядзеў, як яна гуляецца, і ну, можа, на адзін раз такое адчуванне. Так. Мы зараз составілі іх разам. А ці мае гэта сэнс увогуле? Я ж без з гэтым камянем нічога не зраблю. А ты пакуль тут камень, я не прасунуся наперад. Што мне з гэтым рабіць? Напрыклад, мы вось сюды падыдзем, а мы можам дайсці? Не можам, нам патрэбна вось гэтая верхняя частка, каб пераключаць там. Добра. Я не разумею.
Ну вось. Мне патрэбна вось эта правая частка ўнізе, калі я буду праходзіць, але ж у мяне праблема ў тым, што я не магу падняцца. Там аніяк. Добра, калі вяртаю, то што будзе? Вось это камень... А, так яно ўсё ў правільным месцы. А, я ж перасунуў, літаральна. Перад самай бойкай я перасунуў яе. Вось, унізе зараз магчыма прасунуцца. Так, я правільна ўсё ў мяне было. Што не тое зрабіў. Вось, зараз павінны прайсці. Так вось, ёсць зараз 3 групоўкі, так глобальна, ну, не ўлічваючы нашы бок. Ёсць групоўка рабаўладальнікаў, якія займаюцца ахвярамі дзеля таго, каб супакоіць мясцовую веліканшу, якая забівае там людзей. Ёсць групоўка тых, хто проста пазбягае яе і адмаўляецца, ну, неяк шкодзіць людзям. Яны хаваюцца... Scholds say that Grettir swam back across the strait, keeping the fire safe from the water. His friends applauded Grettir's bravery, but when word spread about the massacre at the farm, people took against Grettir. Nobody wanted anything to do with him, and when the news reached the Althing in the summer, Grettir was pronounced an outlaw. All doors would hence be shut to him. Окей. Так ось. Блін, я нешта згубіў думку, пра што я распавядаў. Ну так, аўдыёдзённікі для такой гульні это амаль абавязкова. Асабіста, калі яны паралельна жадаюць распавесці нейкую гісторыю, гэта складана пазбавіцца. Так вось, я пра групоўкі гаварыў, усё, зразумеў. Што нам адчынілася? Воу. Не тое, чого я чекав. She has been chosen. Fargrimr saw it. The part of her she keeps hidden, pushed down, covered with silence. Fargrimr saw that too, no matter how much she tries to hide it from the world. And now that part of her that scared her for so long, that she fought so hard, has brought her to this place, chosen, special. But will she be enough? What will they ask of her? Can she give it? Каб зараз было, можа пачацца яшчэ размова. Групоўкі. Ёсць групоўка рабаўладальнікі, гэта скандынавы, ну нехта з поўначы. Потым ёсць зноў жа групоўка вёска людзей, якія не жадалі нікога забіваць, але імі кіруе чалавек, які сам прыйшоў адкульсьці, я не ведаю. Гэта вось пра яго Фаргрыма, пра яго зараз гавораць вось галасы. Гэта той, хто пачаў бачыць у нас пазітыўна, ну як бачыць скрозь нас, вось гэта статус наш. Ён. Далей ёсць тых, каго называюць драуграмі, але гэта проста племя канібалаў, але іх успрымаюць як вось па тыпу зомбі скандынаўскіх. Ну і ёсць наш бок, пікта, які сену, якая проста тут спрабуе неяк. Яна спачатку, наша мэта галоўная была, знайсці галоўных сярод рабаўладальнікаў і адпомсціць за смерць вёскі.
Так, наконт змыва яно 100% выглядала. Мне падаецца, у пэўны момант распрацоўшчыкі просто забілі на тое, каб спрабаваць нешта прыдумаць, як гэта павінна сутыкацца з рэальным сусветам, па тыпу, як яна ўсё гэта бачыць, і проста пакінуць той, як яе бачанне наваколля. They said it. You are the one. They chose you. They showed us the way to them. Hidden. Like them. Go to them, Senwa. They will tell you Tell us. how to kill a giant. You know what that means, do you, Senwa? No more sacrifice. Так, яна збіраецца, ну, Once again, she is leaving the sun, leaving the world, plunging into the unknown places which no light touches. She has always been afraid of the dark, a deep, still silence that blinds her eyes till she thinks she will never see again. But there is a thread this time, connects her to the ones above. She has promises to keep. She will not let them down. для яе перамога над веліканшай таксама будзе карыснай, бо калі і няма каму ахвяры прыносіць, Senua, таму і няма неабходнасці па тыпу забіваць усіх рабаўладальнікаў. Рабаўладальнікі гэта робяць у асноўным за небяспецы знізу. Feeling about this. I don't like this. What were they looking for? The hidden one. Like her? Maybe they are. What is this place? Just a cave. She knows what she's doing. It's a trick. Пячорам балондацца гэта такое сабе. Небяспечненька. Still nothing special. It was a trick. Гэта рыштунак, так. Вясло, кірка. Вясло, гэта па тыпу лапата. Малаток. Тут нехта калупаўся. It's getting smaller. Where is it taking her? Everything you have done has brought you here. To nothing. Nowhere. Maybe your father was right. Maybe you are nothing. Maybe you will die here. Just like the others. No one will remember you. You will be nothing. Sure. What? A light. Where is it? A light at the end of the tunnel. Be careful with your torch. Don't let the torch die. If the light goes out, we will be lost here forever. Так, Did там they have святло to ёсць. fight? She needs to be careful. Careful, Senwa. The Skalds speak of how Grettir, now an outlaw, took rest on the island of Haramsoy with a man called Audun. Grettir saw a great yellow glow like a fire rising from the ground. Audun told him it was coming from the burial mound of Kar the Old, who ever since he died had haunted the island, and warned him to stay away. Окей. Ну мы зараз вось адзін за адной пачынаем гэтую гісторыю распавядаць. Просто пачатак у нас вельмі рваны атрымаўся. Ось, які зараз чуем. Нешта я не ведаю, дзе я нават прапусціў іх.
Але ўсё роўна не зразумела, на які кантэкст гэта гульне дадае. You're always supposed to come here. Yes, this feels right. The color is beautiful. It has something to show you. Something here to find. Find it. Trust yourself. Окей, нешта незразумелае. Можа, зараз версія такая, што па тыпу вада здзілася з возера і аб'ядналася, можа аб'ядналася з лавы, і мы атрымаем сабе зараз клінок абсідзянавы. Але мне падаецца яно. Beautiful. It's not like fire usually is. It's mesmerizing. Там было месца ось якое трошкі каляровае. І зараз замест гэтага тут камяні з'явіліся. Але бачыце, яны такія трошкі як як гэта эфект называецца, калі ён распадаецца трошкі колеры. Бачыце, ён такой па тыпу фіолетавы, адначасова сіні, чырвоненькі, такой не зусім рэальны. Вось гэтага не было. Цікава, што вада злілася, але ж рыштунак быў некаторы час. Можа, усё гэтае возера ніколі тут і не было. It's darkness. Можа, яна проста бачыла гэта возера. О, They failed the test. привет. What were they looking for? Will you fail, Sandra? More rock, more darkness. Is she lost? Look, what's there? A light. Shining. А, зараз ми наадварот павінны... Your way. She was lost, but now They are here. the hidden folk are still here. Нам наадварот його потрібно потушити, так? Тому що він наадварот зараз зачиняє нам проход усюди. Look, over there. What can you see? Something different. Go towards it. A doorway? Is it Colors. shifting, Moving. changing? Means something. It must mean something. What does it mean? You need to keep thinking, Sandra. Find a way. Find a way through. Light there. There. Follow it. Beautiful. Entrancing. What І does тут так само кольори. Must mean something. something to be done here? There is What's to be done? To do. Find out. Yes, she found a way. Затушили Sometimes там. things hide in the darkness. І тут є ще твар. О, який приколдесний ефект зараз був. Ми бачили твари, і зараз, ось провалилося все. Метан. Горить блакитним кольором. Там уже воняє, это значить просто капздец. Оу, кольки ми пропустили гэтых дрэваў. In this Глядзіце. place, they know that sometimes the hidden folk will take their children and leave another in their place. These children may look the same as their own, but will be dazed and far away, or ill-tempered. And you know then you have a changeling in your house. Вось, тут бачна гэтымі самымі адзначана, якую мы падабралі, вось самую першую мы падабралі, і потым мы прапусцілі 6-7 штук. Это 8. Я нават не ўпэўнены, дзе я іх прапусціў. Вельмі добра прыхавана. Follow the light. Don't stop now. And yet more darkness. More rock. Oh, look. Deeper and deeper into the earth we go. This could still be a trick. It could still be a trick. You could be lost here forever.
Як мінімум виглядає так, що быццам бы там вода, але ж мы не ведаем, што пад вадою. Выбираю не той капшмат. Around. Wait, listen. What was that? Voices. Is it them? Are they telling us? What are they telling us to do? There's only one way to find out. Воу. Water, water everywhere. This must be a special place. Senwa, you have to get out of here. You could still die. О, ми побачили скрозь. Ми бачили дерева. In this land, when people cannot raise their children, they will leave them in a sacred place for the hidden folk to take and care for. Sometimes these children come back, but it is said that they are changed with a wildness in their eyes, and their parents do not want them. Нічого дивного. Там по типу того, що історія про те, що дітей заміняють, підміняють прихований народ. А типу як дворфи або нешта такое. Вось, але ж, ну, атрымліваецца такая-то справа невялічкая. Там зразумела, што дзеці іх просто пакідаюць дзесьці ў лясах. The dead. Suffering. Was it pain? Yes, light. Вядома, што яны іншымі вяртаюцца. Darkness. Light like before. To get through there. Go under. Put the torch down. Окей. What was it? Did you feel it? It felt like Something dark. How much longer can we survive down here? I can't. Не глядім у воду. Did you feel that? Something dark. Moving or not moving. I don't know. Something is here. Something is not right. Creatures. Everywhere. Get out, Senwa. Keep your torch high. Something is in here. Through there. О, The torch. блін. Хто? Someone walking. You are not alone, Senwa. Should you follow? They could be dangerous. Окей, дивно. Trusted. Нешта я не подумал, что я факел могу згубіць. А, вось праз гэта я магу перадаць агонь сюды, на гэты бок. Добра, так і зробім. They are making you work for this. What do they want from? What do they want from us? Yes. More light, more light. There is a path to find Senwa. Where is it? Always the most difficult way to go. You have to find it, Senwa. Я вось не ўпэўнены, хто маецца на ўвазе пад прахаваным народам, магчыма, гэта альвы. Ну, эльфы. There must be Мясцовыя. something else to find. Магчыма, але неяк складана тут. Я не настолькі добра памятаю міфалогію ўсё скандынаўскую, і пры гэтым яшчэ накладваецца па тыпу інфармацыя ўжо дадатковая па тыпу з розных гулін там і The light will Остатнього. guide the way. блытаніца ўзнікае ў галаве. You have to trust it. This is a different kind of light. What else can you do but trust it? She doesn't have a choice. Так, зараз мы гэта патушым. Sometimes she needs the light, but sometimes she needs the darkness. Ну,
Ну, пройдемо, заберемо наше СВО з іншого боку. Something dark calls to us. What is it? Speaking to you. Asking for you. What does it want from us? It knows we're here. How can we prove ourselves? It can feel us. She has to prove herself. You must. Into the darkness, endless, endless darkness. There's more to find, more to see. More rock, deeper in we go. Looking. The further we go. The hidden folk, They made this. they want you to get lost. Don't go down there. How much further must we go? How many more tests? What can they want from us? You are all alone. They are laughing at you. They will not help you. А я сподіваюся, що допоможуть. Так, ось я ще один. A shadow. Shadow. Should you follow them? I don't know. It disappears and leaves her in the dark. The darkness reveals. This place is playing tricks on us. I don't like it. They are waiting. They are here. They are lurking. Так, і калі ми потушимо тую, то що адбудеться, я не зовсім розумію. Ага, тут ввогуле а ніяк не добратися туди, тільки скрозь воду. Ну, добре, Remember the darkness and the water. не глядимо в They воду. know what you're scared of. They can hear us. They can hear you thinking. They can hear what we fear. Quiet now. The hidden folk are toying with you now. There's a reason for this. Playing with you. They're testing me. Can feel that something is wrong. Come on, turn back. Is it too late to turn back? The hidden folk have grown malicious. What's that noise? Something growing, something coming. I can feel it. Something is wrong here. А что заникне? А, ось это проход. Чинится. Ну, добре. Yes, It's opening up. there is darkness in there. Оу. А який у нас вибор? Ну, йдем. Your fear is in that water. She has to get in. You have to face it. The light, it keeps them away. Don't listen to them. I don't like it. I don't like it in here. Trying to take you. They are preying on your fear. Don't let them. Shame. I don't like it in here. Senua, something is coming. Something is coming, something is coming, something doesn't feel right here. Ну, вибору нема. Darkness. The dead that you couldn't save. The drowned. Reaching for you. They want to drag you down. Я нам все jeszcze nie może wybaczyć sobie ludzi zaginęło. Listen to yourself. It is only fear.
That's it. I can see again. She has something to keep them at bay. Something. For now. This pool of horror. They will take you. They will try to drag you down. Don't let them. No, Sam, You can do it. You must talk about this. there will always hunt her. The ones she did not save. Clasping her desperately, iron bands around her, dragging her down with them. Imploring eyes, outstretched hands, until they fall away into darkness, only to rise again. I znowu ciemno. They are taking your light again. Don't let the torch go out. О, зник один. Endless darkness. Darkness again. You need to light your torch. Light your torch, Senna. Let me think. Up there. There. How will she get up there? She can't find a path. You have to find a way, Senna. There must be a way. Take it. Yes. Light it. As much light as you can make. Is there enough? The ones you lost. Everything you regret, your shame, your pain. Turn your face to them and open your eyes. You can only hide for so long, and then you must take the plunge. В отрымліваецца, у мяне няма выбору, нам мне прыйдзецца прайсці скрозь эту самую скрозь ваду. Ну тады ідзем як ёсць. Ад святла да святла. There is a path, yes. Follow it. A path of light. Light, you have to go there. The time is now. There is no other way. Put your head under water and take a deep breath. О, не-не-не, факел, факел, факел. She has to go through. You have to. No, this can't be right. It's the only way. Окей. She has to go through it. Go Пошли. through it. It's okay. We are done with this now. We are done with this. Ask them, when is it enough? Уф. Alone again. Some things can only be done alone. No sun. Just the darkness.
Все глибее, глибее. Who's that? I thought we were alone. Thought we were alone. What is that? Is that? What are they doing? In the end, lies the beginning. Make your way, and you will be rewarded. Rewarded? And if we don't make our way? They will kill us. No. Yes. О, окей. Размовы гэта між галасамі ў галаве. A light. A light. Тут там вот трава. What are they saying? Something. Grab the torch. Something needs to be done. What is this place? Оу, Sky. Beautiful. вау. How is it possible? Too deep for this kind of Beauty. Занадта шмат метана у галаве. Brazier. Light it. light it with your torch. Як запаліць яшчэ глядзець. They found their path. Мы праверылі вось гэтую цень уперад. А самі мы што? А, вось тут адчыніўся праход. This is where we need to go. We need to find our path into that cavern. We have to get there. Маем яшчэ шляхі. Look, a brazier already lit. The way is blocked, but It can be changed. change the world and make your path. Your own path. Put out the flame. Think. You need to think. She needs to Гэта знішчае праход, але мне наадварот патрэбна listen. паверху прайсці потым. Is this place where you belong? The beauty of it. А, я зразумеў. Прыкладна. Зараз мы запалім вось гэтую наадварот. Right. You can feel that it's right. Trust yourself. There is always doubt. This is what it feels like when you're in the right place. You know, Senwa. А, і вось я апынуўся з гэтага боку, нам патрэбна і другую запаліць. Yes, That's it. she does know. Look, The path. it's there. She knows. She understands. Yes, she knows. She can keep going. You can keep going. The torch. Give them the torch. It's all she has. She can't give it to them. You'll be trapped here forever. You won't be able to see. Now she's trapped. Stupid. Stupid. You need a torch. You can't do anything without your torch. Trapped here now forever. Forever. There must be a way. А як лічыш, ці спрацуе тут штучны інтэлектны пераклад, да? Без праблем? Yes. Асабісці, мне падаецца, за аснову, калі браць, напрыклад, украінскую, праблем, розніца паміж, ну, раз такое меркаванне, можа, не ведаю, папулярнае, но не папулярнае, але лічу, што за блізкасці моў украінская лягчэй за ўсё будзе перакладаць проста літаральна амаль у адзін. Ну, па тыпу, любы перакладчык павінен будзе справіцца з гэтым, неважна, ён штучна-інтэлектны альбо не. Але ёсць нюанс. Залежыць ад якасці украінскага перакладу, бо калі украінскі пераклад будзе слабы, то тады і атрымліваецца слабы варыянт перакладу на беларускую. Не ўпэўнены, што перакладчык спачатку не перакладзе на ангельскую. Добрае пытанне. Мне падаецца, Google Translate, ён можа справіцца украінская ў беларускую даволі 1 да 1, даволі проста. Ну, па тыпу, даволі ідэальна атрымаецца.
Наконт чат GPT не ведаю, я ніколі не спрабаваў па тыпу спрабаваць з мне я на старых версіях толькі пераклад спрабаваў і там была якасць беларускай ну такая сабе то бок ўсё па ну трэба рэдагаваць але зноў жа гэта Google не вельмі добра ведае беларускую ён не вельмі добра ведае беларускую але калі ў цябе літаральна слова да слова пераклад ужо няблага там ну рэдагаваць менш мне падаецца са штучным інтэлектам мне падаецца будзе з беларускай такая праблема ну тое што я бачу якасць была назначаная ну вельмі нізкая але гэта было даўно ну некалькі гадоў таму вось калі я апошні раз такую даследаваў і якасць беларускай размовы у чат GPT была ну такая сабе просто зусім слабенькая ось. Але зноў жа усё гэта ад рэдактуры гэта не пазбаўляе хутчэй пытанне дзе менш потым рэдагаваць будзе усё гэтым пытанне There is a path to find, But where is it? так the most difficult мы можам што мы можам зрабіць To find it somewhere. калі мы патушым гэтую то і а я магу падняцца тады не і для мяне праход тады знік а не знік нормально падыдзе There it is again. That figure. What is it doing? чаму мне падаецца што гэтая цень гэта літаральна мы просто паўтарэнне нашае No one has ever been here before can feel it. Unlike anything you've ever known, she is the first person to get this deep and come this far. так тады калі мы тут запалім Hidden. Not anymore. No. In front of you. я не вельмі разумею ўжо трошки заблытаўся з лакацыяй It's open. It's open. Can she get through now? Can you get through? ось я зноў жа можа зараз ужо чат GPT пачаў мацней і лепей перакладаць беларускую перакладаць бо можа калі яны гаворыць збіваюся з думкі то якасць можа вельмі залежыць ну падаецца зараз магчыма на даволі якасную асабісці калі выкарыстоўваю там 4 альбо 4,5 якая там зараз 4 так 4 мне падаецца нават ужо ў доступе ў агульным магчыма заявілася Remember what they say. Rewarded. Rewarded. With what? нешта не давяраю іх We узнагародам haven't passed the test yet. так каб прайсці тэст Where? The cave. Back to the beginning. Now what? але No. што змянілася мне ж літаральна прыкладна той же самы расклад мне падаецца ёсць ідэя калі я пагашу гэтую частку я змагу прайсці далей потому что я зараз адчыніў там невялічкі прыступачак ззаду зараз спрабуем Міцер казаў што на жаль з ангельскай і украінскай не вельмі перакладае бо невялікая база Go there. The path is open. Can she get through? Ну, з ангельскай так я пытаў з чат GPT тады на ангельскай гаварыў пытаў каб адказы былі на беларускай мне падаецца так я рабіў і адказы былі такія сабе ну зноў жа там вельмі дзіўна неяк нават структура сказу ведаеце па тыпу як слово слова пачатковец будзе перакладаць з ангельскай на беларускую то бок канструкцыя сказа застанецца той же самай я не памятаю ці мне патрэбна давайте прадам You will find a way out. Trust yourself. Trust your instincts. The way will find you. The path will find you. Watch. Ага, і вось тое, што бачыце, вось той момант, калі мы толькі прыйшлі. You gain what makes you safe. A torch doesn't make you safe. The sword does. The light does as well. Гэта мы, гэта літаральна наше адлюстраванне.
быў выпуск цёмнага лёсу, як ён БГ3 перакладаў. На жаль, не слухаў. Я ўвогуле нешта апошнім месяцам, можа паўтары-два, не паспяваю ні халеры глядзець. У мяне столькі непрагляджанага, яно кожны дзень павялічваецца. It's getting Літаральна. So dark. We are going into the darkness again. I don't want to go into the darkness I again. don't want to go into the No, darkness no, either. no, stay Again. here, stay here in the light. Мне так падабаюцца гэтыя размовы галасоў у галаве. With eyes to see what might be. You have made your way. Let yourself be guided by us. This is our reward A light. in the dark. A light in the dark. So beautiful, I can see again. moving, guiding you through the dark. I can breathe again. Still dark. Listen. There is more than dark. The darkness held a question. Are you strong enough? She doesn't know the answer yet. But they will tear it from her mouth. Don't make a sound. I can feel them. Пачалося. Ау. Ау. Just strength, you can read him. They are fast, but you know what they're going to do. А мне увесь выпуск. Ну так, але зноў жа час неяк нават на невялічкія відосы яго не вельмі хапае. Things, what were they? What were they? What were they made of? Зараз я крыху пра паню пачытаю. Мне яны наварот разганяюць так, што я малю гук сціснуў, каб толькі цябе чуць. Ну гэта зразумела, яны павінны раздражняць. Яны павінны паказаць гэта неспакойства чалавека з расстройствамі. Типа яно ж таму ну гэта ж ніколі ты не застаешся ў спакоі. Тебе твоё цело не дае просто адпачнуць ніколі, у тебя няма і хвілінкі адпачынку. Мне падабаецца, што я сказаў падабаецца, я меў на ўвазе, што яны як яны зроблены. Яны вось гэта ну па тыпу па ўсяму лётаюць і размаўляюць і перакідваюць ідзеі, якія супярэчаць таму, што табе патрэбна рабіць. Яны могуць гаварыць табе не тое, што табе патрэбна рабіць, просто свае жаданні, пачуцці, і гэта бясконцая чарга думак, якая не скончваецца ніколі. Так, але все-таки вже мають магчымасць навучацца, гэтым толькі заняцца трэба. І мне здаецца, што толькі ў гэтым праблема, не ведаю, што будзе хто будзем за гэтым займацца. Сеткі навучаюцца і навучаюць іх людзі. Ну, што б мы не рабілі, навучаюць іх людзі, усе мадэлі для іх ствараюць людзі, якія кіруюць, што мадэль павінна браць, а што не павінна браць. І вось якая праблема з беларускай, гэта таго, што беларускай не такая вялікая выбарка у вялікім доступе. То бок, ну, калі гэтым займацца будзе чалавек наўмысна, ён будзе ну, трэніраваць мадэль на беларускай, то ў яго атрымаецца. Але ж распрацоўшчыкі ChatGPT не бяруць, ну, скажем так, яны бяруць тое, што ёсць у вольным доступе, але не ўсё з гэтага яны, ну, будзе каштоўна для нейронкі. Вось, тым больш, што яшчэ ў ідэале фільтраваць тое, што укідваецца. Ось, таму што яна можа навучыцца на літаральна, я не ведаю, на савецкай Беларусі. Ну ось. Будзе ж такое сабе. They
coming? When will it be enough? Are they trying to destroy you? Just follow the lights, and they will show you. They will lead you, They guide will you. let you through. What was that? Someone behind you. Нікого нема. No, nothing. Thing is here. Nothing is here. Why are you following? Мені цікаво, хто буде. Another one dead. What is Вона the може right собі way їх to go? придумати повністю, але. I don't like it. Can we turn? There is no going back. What if these tests take us nowhere? Another! They led you here. They betrayed you. They wanted you to die. You cannot trust them. Калі што гэта ўжо не ў мяне, гэта фільтр на гульне, это ну статыка ўсё парадка. I'm trying to destroy you. Прыжыць. They're right there. Right behind you. А чому я не зблокував? Я ж блокував. Someone is following us. Quick. Someone is watching us. Eyes everywhere. Shh. Look, an entrance. There. Keep following. Like, or just another trick from the hidden folk. Another trick. What do they want with us? Luring you in. Keeping you here. Be careful. Did the lights? Trap. Go there. О, гэта кантэкстнае дабіванне просто. Serve him, pain. What is this creature? Playing with you, toying with you. Fight, clever. Ау. Do this, Senwa. Take it. Kill it. So strong. They enjoy killing. Done in the arms, with the heart. They underestimate you. Тих 100% недохоп вітаміну Д. Ось там вони на нас нападають. Гэта вітаміна Д, вітамін Д зомбі. Дзомбі. Вони тут по нашу душу і прийшли. What's that sound? This. The sound of Is it them? Are they calling us? just the caves. What does it mean? It's nothing. So cold. It's nothing. Don't think about it. Wait. Are they here? Then you will meet your destiny Can you feel them? within the depths. The cave is singing to you. It's guiding you. The Listen. walls are singing to you. They know, are they? This means something. Maybe it's dangerous. No, you have to go there. You have to find out. О, знайоме місце. Подобне у їх факели стояли. Who is it?
someone there? Who are they? Who's there? What are they saying? Don't get too close. No. You can't. Those creatures are down here with you. They need help. This is all I have. Senua, you can't. You can't do it. She is thinking about it. No, Senua. Protect us. You need that sword. Senua, no. You have to be able to fight. It's all you have. She is ignoring us. Senua, listen to us. Senua, no. We know what to do. We are protecting you. What are you going to do now? Sacrifices must have meaning. She has given away that which makes her strong. Her protector. Her avenger. The thing she grips tight when darkness overwhelms her. What is a warrior without her sword? What is she now? She must forge a new path, defenseless against the dead ones. The armor has fallen away. І усьонька бзда. І без м'яча далі. Оу. Ой, зараз замарайся, блін. Senua, it's dark. It's too dark. You have a purpose here. Stay in the light. Can't see anything without the light. You think you are special. Special. Окей. Follow the light, Senua. Don't Остаємося на світлі. It's all you've got. The lights guide you. Don't lose them. Don't lose them. It's going to be alive. Senua, move quick, faster, faster. The dead ones will come for you. No one will find you down here. Those creatures, I can hear them. Hear them everywhere. They are still here. Closing in on you. Suffocating you. Just a body at the bottom of the earth. I don't like it. Creatures moving. Shapes. Shifting. They have led you here. Now they will kill you. You think you are special, but you are not. You're not special. Follow the light, Senua. Don't let it go. It's all you've got. There's something up there, Above her, I can feel them. watching you. Make a sound. Does it have eyes? It can smell us. It will kill you. It is looking for us. It knows. There's more of them. Я що зараз перегруз знову вже у мені. I don't like it. They're right there. I feel their breath. Who are they? Ми теж ефекти самогульні. Senua, It's dark. It's too dark. You have a purpose. Stay in the light. Can't see anything without the light. I don't like it down here. it's beautiful. It's a trick, perhaps. Get out. Did you hear it? I can't see anything. I don't think this is the right way. It's going to be alive. Someone move quick, faster, faster. Look, an entrance. There, keep following. Light shining through. A bit of hope. Is it? Or just another trick from the hidden folk? Trick. Don't lose the light, Senua. Be careful. One wrong foot. And
they move. If you fall, they will devour you. Look at them. Shadows move, eat you alive. You will just be bones. Can she make it across? I don't like it. Don't fall, Sarah. Be careful. We Breathe. can do this. We can do this. She can do this. Remember to breathe. Go to the light. Go. Go, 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 go. I hate it here. It's too terrifying. Sometimes she feels the darkness will never end, or worse. It will get deeper and darker until she's crushed under it. Her last breath floating up to the sky she will never see again. But it is over. There is a shift, an invitation. They draw her onwards, just out of reach, but there. She's close now. Прихожусь такая. Окей. Але ж без мяча нам такое сабе. І хутчэй за ўсё мы аддалі меч самой сабе па тыпу ў будучыні. Трэба проста знайсці, дзе яго забраць. Але яна там была не ў небяспецы. Той, каму мы перадалі меч, быў у небяспецы. А гэта значыць, што хутчэй за ўсё нам трэба знайсці небяспеку. Look, the rocks Floating there. floating. It's there. The hidden folk. She is close now. Can you feel them? Can you hear them? Close to their world. Their world. Блін, столькі усяго. Я зараз трошки мяне... Зараз агледзім вось тут. Там, дзе камяні ўпалі. Тут я хадзіць не магу, так? Не магу. Добра. Застаецца два шляхі. Улева і ўправа. Я ўправа зазірну. О, мы пропустили яшчэ адзін такі каменьчик. Grettir found the sword he was seeking, Kar's loom, buried in the grave mound. He went to leave, but before he could reach the rope, something grabbed him from behind, and Grettir realized the mound dweller would not let his treasure go. The two fought ferociously until Grettir got the advantage and chopped off the revenant's head. But Kar's loom would prove his undoing, fated to be the sword that killed him. Што яны выкарыстоўвалі? Не, мне падаецца, гэта не рухавік Fallout, мне падаецца, гэта гэты метан у паветры. This is the last test. You can see Оу. This is the last trial. the hidden folk are here, They have tested us so long. and now they have brought you to them. That figure Again, again. who is that? There. The tunnel. Wait to go. Get over there. She needs to get over there. How will she do it? Так, камяні. That shape, Up there. the fire. Blue fire. Again. Again. What does it mean? She gets to find out. Ён перасунуўся сюды, і камяні з'явіліся на гэтым баку. Ага. Я магу прайсці. Але толькі часткова. Вертаем назад, усё. The path is open. Follow it. Прыйшлі ўж праз шлях. Failed.
І можемо зараз різні речі переставляти. And now You know what to do. you can use everything. You know what they want from you. You have made it so far. You're so close to the end. They have taught you how to exist in this world. Now it's time. They will give you the wisdom you seek. You will be free. You will know what you came here to know. The hidden folk will show you. But first you must show them. Show them what you can do now. Show them that you understand this world. What you have learned. Yes, Senua. You changed it. Now you can see. Now we can see. Yes, the tunnel. Yes. You brought it down. You made it happen. Now you just have to get to it. How's she gonna get to it? She doesn't know. It has to be. She's Або повністю назад йти, або може десь скорот є ніякі. You will pass. You have to. She didn't know what she was doing, but now Now look at her. Зараз ми можемо просто вертатися повністю назад. she knows how to look at it. There is no way you can fail. She knows how to find a new way. You were a warrior. She understands their world. We are ready, Senna. You are ready. We have shown them everything we are. Every fragment. Every scar. We have nothing left. She can see herself. All the other selves. Us. We. She is thinking in all the pieces. All the fragments that helped her here. We know. All of them. All the signs. We can see them clearly. All connected. All meaningful. Yes. She remembers how it started. Almost an end. Drowning in the ocean. But we saved her. We saved you. We screamed your name till you heard us. And we fought together. We survived. We were lost in this new land. Broken. You had no hope. Once again, we helped you. We always help you. We helped you find courage. An unbreakable It purpose started with a promise. that holds so much power over you. Dillian. Always love. Always death. Death. And at the end, we found him. Thorgesta. Strong. Proud. And we helped you. We told you to stop. We always help you. Or you may have killed him. We saw it. We saw in him what you understand. His goodness. And you saved him. And he saved us. Now, If we defeat her, Hildeiger, his world will collapse. like yours, He needs to believe in the world of his father. he believes his father more than anyone. We know, Senua. That is where change happens. We saw it. They saw it. The hidden folk. They broke us. They changed us. You. They are everything. They are here. She can feel them slipping through her soul, following the threads of her mind. She's here to find them, the ones who hide. They will tell her how to defeat the giants, and she will keep her promise. But it's never so simple.
Is it? Wisdom has a price. There will always be a part of you that changes. A part of you that darkens. And a part of you that dies. Over there. That pool. I can feel them. I can feel them everywhere. The lost ones. They are watching us. You should never have come here. They can see us. What is going to happen? It's time to find out. How can we make it happen? It's time to find out. Why are they watching? It's time to find out. What are they waiting for? Senwa, what are you waiting for? I'm here. There's someone here. Watching. More than one. I know you. Where are they? Where are you? What do they want? I don't like it. I'm scared. This is too much. Mad woman. Their eyes. Everywhere can feel them boring into her. Witch. What is she supposed to do? Do something. Ask them. What do you want me to do? Lost soul who fought through hell to find us. You were lost. Not anymore. The pool. Are you ready for what you will find here? What we will find. What if it's all for nothing? What is that? They are waiting. Then It's you. what will they do to her? What will we do to us? Touch it. And feel You're mine. your voices. All the parts of you that are broken. You can be whole. All the grief, All the rage. all the fear. Everything I've seen, everything I've done, has led me to this place. We've come so far. Not far enough. Say it. You are ready. Tell them. I am here. Now. What if we get lost forever? What will happen to them? What will happen to you? I will not let them down. She is ready. They know. Go. Who are these around you, Senua? Those you have saved. Those you have led to death. What are you becoming? You see things differently from the others. Look, and you will see her. By her name, you will know her. Nothing is born of nothing. We will show you. Look. In the first days, the air was sweet and fresh. The ground and the sea gave up their bounty. They knew that after all their fighting, they had found somewhere to rest, somewhere to carve out a home. But then Askia screamed her fury. Her words blotted out the sun. She covered the green with her bitter poison.
nothing could breathe through her hatred. All their animals choked, their crops withered in the ground, and the people withered too. The woman had to leave her home, go in search of food. But everywhere there was nothing. Where were their gods now? All had turned their backs. The terror of hunger and the thirst drove the people to fury. As is the way of that kind. The weak lost all to the strong. With the weakest of all in her arms, still she searched for a haven. But the darkness from the sky reached down. The flesh-eating ones, with the awful hunger that could never be sated, were legion. And death held dominion over all. New gods arose, darker and more terrible than those before. Ну так, атрымліваецца, зараз я просто, прыхожая, як гэта, экспазіцыя, але, ўжо дадаць трохі ад сябе. Так, атрымліваецца, што гэта і ёсць. Калі перакладаць ужо так, яны змагаліся з... людзі жылі на новай зямлі для сябе, знайшлі месца для бяспекі, але, я так разумею, вулкан актывізаваўся, і у іх скончылася ежа, у іх пачало не хапаць усяго. Частка людзей пайшла, па тыпу, вось стала гэтымі канібаламі, таму што, літаральна было есці нічога. Вось частка проста бегла, і вось мы атрымліваем сабе, ёсць літаральна гэта вось паказвае гэтыя тры бакі, пра якія я гаварыў, чацвёрты сцэна, якая проста назірае за падзеямі збоку. Вось, нам зараз эту экспазіцыю выдаюць усё. Але што за жанчына? Гаворка пра жанчыну, якая... Hoping they would take her child and raise her free from care, free from the darkness. Але што здарылася з дзіцяцем потым? She had nothing to feed her now, but her rage and despair. She made a deal. I will give myself to you, Askia, if you will give me the power to triumph in this world you have created. Take my life and give me your death. Тая маці, якая дала дзіцяці, стала гэтай тускі, я забыўся, як... вось і драўгры. Help! The creatures, help me! All around me, everywhere.
А ось і меч, який зараз ми самі собі передали. It's me. It's you. I need the sword. Please hurry. Make her give you the sword. I can't let them down. You need that sword. You are nothing without your sword. They're coming. I need the sword. Senua, now. There's no time. I need the sword. Please. Hurry. Take it. She survived. Survived. Without her sword. And now she has it back. Invested with her sacrifice. All her blood that might have spilled. All the deaths she might have died. A new sword. A new self. A new Senua who can see the giant's truth. Вітаю, Метеігорий. Is this creature? Faster. Give her pain. Get him away from us! Not just strength, he can read you. Що ви будете робити? They made off. That's what they killed. Don't let them kill you. Давай, подимайся. You're strong like rocks. You have to hit harder. Do this. Get up. Ай-яй-яй. This can't be the end. Stab him in the heart. That's the heart. Full of rage. I need to hit him. I can see the pattern and feel it. Give her pain. Do this. Maybe it's better. How will you ever win this? So strong. They enjoy killing.
Ю. You see how small you are. Do you see how the pitiless world stamps you down? You are nothing. Do you hate? What would you do to change? What would you do to survive? You cannot kill the giants. Secrets fester in the darkness. Only the light can burn them away. We all know somewhere. Where are you? Help me! Iltoiga's baby. Underbrooch. Iltoiga's real name. Ingun. Her name. Ingun. We all have names, given or chosen. We change them, charge them, invest them with meaning. Names torn away leave us raw and bleeding. Rootless, selfless. All the names that were lost, she will find and hold. She knows her name now. Ingun. She knows her. You know her name. You understand her. Not a monster after all. She is lost in her rage. She will still kill you. You found what you sought. I know what they were trying. Зараз я трошки падсумаванне для тых, хто можа прапусціў перад гэтым альбо складана сачыць, бо падзеі разарваны ў часе, ну не толькі ў часе, а ў сэнсе і мэты, якія мы ўвогуле пераследуем. Пачатку Сенуэ шукала помсты і збіралася забіць галоўнага 2500 адпраўляецца на Kingdom Come. Дзякуй. Сенуэ шукала помсты і спрабавала забіць галоўнага рабаўладальніка, але знайшла яго сына. І гэты сын, ну, там дзесьці ў лагеры зараз. Вось зараз мы сустрэцца з іншым чалавекам. Я ўсё забываю іх імёны, Фергун, ну, мне складана з імёнамі. Вось, зараз мы на свеце чалавек, які сам прыбыў некаторы час сюды, і ён там з іншай групоўкі людзей з гэтага, не ведаю, вострава альбо зямлі проста. Так вось, яна спрабавала знайсці галоўнага рабаўладальніка і знайшла сына. Каб вырашыць праблему мясцовых, а ў мясцовых асноўная праблема гэта выжыванне. Выжыванне, таму што ёсць тыя, хто самыя не шматлікія, гэта тыя, хто проста вырашылі збегчы і бегчы. А гэта вось лідар іх зараз вось нас вядзе з факелам. Сын рабаўладальніка. Яны бралі людзей у палон і потым прыносілі іх як ахвяры, каб супакоіць Ігрун. Ну, зараз мы ведаем Тлаятойга альбо Ілатойга. Ілатойга называецца веліканша. Вось, але яе сапраўднае імя мы зараз знайшлі, Ігрун.
Дык вось, гэта ігрун па гісторыі, якую нам распавялі пячоры, скажем так, і вось гэты прыхаваны народ, гэта тое, што яна раней была адна з вось гэтых людзей, якія пацярпелі ад вулкана. Там яна Аскія, мне падаецца, яны называюць вулкан. І яна зварацела з-за таго, што па тыпу засталіся людзі, які яна хавала сваё дзіцяці, яна спрабавала яго выратаваць. Там былі і племені канібалаў, былі і астатнія людзі адзін аднаго забівалі, былі тыя, хто проста збёг, і вось яна была з тых, хто збёг. І вось яе дзіцяці, вось гэта яго мы нясем зараз, памёрлае дзіцяці, яно па тыпу як яе сімвал яе чалавечнасці, бо яна пакінула сваё дзіцяці і аддалася Аскіе, па тыпу вось гэтаму вулкану, атрымліваецца, каб пазбавіць сябе ад небяспекі. Але цікавы момант, вось гэта чалавек, які вядзе нас, ён гаварыў пра тое, што ён ведаў, кім была яна да таго, як стала такой. То бок, нешта такое ён пракідваў нейкую фразу, бо яму вядома трошкі па тыпу як бэкграунд гэтай істоты. Справа ў тым, што ўсё, калі так ўжо глядзець, хутчэй за ўсё гэта проста ўплыў вулкана, увогуле проста ўсё гэта вулканічная актыўнасць. Ніякай веліканшы няма, і ўнізе проста ў даліне знаходзяцца пары, магчыма, метану, магчыма, чагосьці яшчэ, якія крыху забіваюць людзей, таму у даліне немагчыма знаходзіцца доўга. To show me. I know Iltaiga's true name now. Ingun. Names of power. True names. They cut to our hearts. To know the true name of something is to command it. Bring her here. Can we call to her, like the Draiga did? She will kill you. The Draegar were aping the costumes of the living, acting out what they did before they turned. Grotesque parody of the blowed ones held in that sacred place. Sacrifices to Freya. We can call to her too. Yes. Yes, you will come. Там ад дзіцяці толькі шкілет застаўся. Але больш няма нічога. Гуня. But she will kill you. Just like she has so many of us. Then what? She can never be We need to reached. find a place where you can meet her face to face and see the world through her See eyes. our world. And there are ways of opening up the door into another space. Another place. Fire and rage. The veil that hides the Verdir, as they whisper. It means us. The veil through which you can sometimes catch a glimpse. She understands. There are ways to tear that open. She knows. Pass in. It won't be the first time. She's suffering. Racked with grief, I saw it. The hidden folk showed her. A ritual. A ritual. A ritual to open up the door. A ritual to heal her pain. Meet her eyes and speak her name. A ritual. Rituals will change it. They will bring change. They transform. They move and change the world. They uncover what is hidden. Is it safe? Never safe. What will you do? How will you know what to do? What happens if we cannot enter into the ritual with you? You may be alone, Senua. Without us. Not alone. With her. Hildiger. In her. Her reality. A world of loss, Pain. anger, hate. And we may not be there with you. You need to survive, Senua. You have to survive You carry her baby. her loss. You know about loss, Senua. You understand her. But how will you make her listen? How can we show her what she was, So she can see the monster she has become. so she can rest? Rest with her baby. How can we make her remember who she was?
І ось тут у мені забанять витішать мої води і усьо. Музика пішла авторська. Ingun. I know you. Remember. Her rage holds her here, trapped in her hell. I need to free her from her prison. Break her chains. Ау. Ingun, I can help you. I will break your chains.
She is dying. Iltaiga, she is in pain. You can ease her pain. You know what to do. Give it to her. Her baby. She just wanted to protect what she loved. What happens when you fail? You break. You become monstrous. Consumed by rage. Grief. No more. Let them rest together. Together. Together now. Let her rest. It's time. Sleep well. Inga. Silence. She is gone now. All the rage. All the fear. All the grief. All died with her. Gone. You did it, Senna. Now people will be free again. You brought hope. Yes. You think you have triumphed, but this means nothing. This woman was no god. She was weak, like you. This changes nothing. I need to go home. Will your father join us if you tell him what you saw? Yes. He will not run from battle. He will lead us into it. There is more than the sword here. More than he can understand. No more slaves. And no more sacrifices. He is trying to swear? understand. Is No he? sacrifices. No more cowering in our fortress. We could fight. We have, but not in the way he thinks. No more sacrifices, swear. I never wanted any of that. I just did not believe it was possible to defeat them. And now I see. A ray of hope. If this is real, no more sacrifices. You have my word. This needs to be for something. Be sure of that. She is exhausted. You leave at sunrise. I will come with you. I know the Godi, and he respected me. Once. I will bear witness to what was done here today. What are we going to do next, Senna? She will stop the slavers, but the signs are leading her down a different path. Я зараз прыпыню трошачки зноў. Наконт твару. Нешта ў гэтай сцэне твар адрозніваўся даволі моцна ад твара Сэнуі. У першай сустрэчу гэта быў літаральна амаль вось, ну, адзін у адзін, там трошкі ён пакарожаны, а тут ён адрозніваўся. Мне падаецца, што ну тут наклалася па тыпу іншае меркаванне, па тыпу яшчэ яе ўражанне як аб іншым чалавеке, але ў ёй яна бачыла сябе. Ну, па тыпу усе падалося, што яна. Ну, вось у гэтым сцэне я не ўпэўнены. Першая я таксама, мне такая ж думка з'явілася, што гэта твар Сенуі. Але ўжо твар падобны, так. Можа быць, твар яе маці. Магчыма, гэта нават мае больш сэнсу. Просто што разважанне было ў гэты момант на тэму таго, што яна літаральна гаварыла як быццам бы альбо пра сябе, альбо пра сваю маці, пра вось гэтую, ну, пра гэту веліканчу. Па тыпу думкі пра тое, што пра цемру, вось гэтае разважанне і пра тое, што ў пэўны момант можа застацца гэтай самай, толькі бясконцая нянавісць і вось гэта ўсё. Хто такі Годзі? Наколькі я разумею, гэта тата вось гэтага хлопца злева, які стаяў зараз у сцэне. Гэта сын, ну, Годзі гэта галоўны кароль рабаўладальнік. Вось, дзеля забойства якога Сенуі адправілася ў падарожжа. Але зараз, мне падаецца, і меркаванне наконт таго, што іх проста трэба ўсіх перабіць, яно змяняецца вось у гэты пэўны момант. Яна проста жадае, каб спыніліся ахвяры. Вось, яна ўжо не настолькі пыша ненавісцю да ўсіх. І хутчэй за ўсё таму, што яна пабачыла яго і вырашыла, што ну па тыпу ён ёсць усё ж такі сябар. І хопіць забойств. She won't have to fight them.
Just show them how the world can change. No more giants. No more sacrifices. She has found out the secret. She has the key, but Wisdom has a price. Remember? What happens when you face the void and human eyes look back? She can meet these eyes and take that burden, but it takes its toll. This isn't the right way. I told you we need to head further inland. Well, perhaps you're right. We need food and shelter. And there is a settlement nearby. Bothervik. Yes. Are you mad? They will kill me on sight. They hate the Bjark. They've been pains in our asses since long before the fall. And do you think you might have given them a cause to hate you? Don't worry, lad. I'll protect you. У нас зараз пачынаецца новая глава, і мне вельмі цікава, што будзе далей, але калі мы пачнем, то ўжо будзе складана спыніцца, бо на нас накідаюць яшчэ шмат падзей. Я прапаную на сёння на гэтым моманце спыніцца, бо літаральна новая глава пачынаецца і новыя падзеі. Вось. Я таксама думаў, што гэта можа быць фіналам. Быў настолькі ён эпічны, што я літаральна ўжо было адчуванне, што гэта будзе канцоўка. Але я так разумею, што будзе зараз паўнавартасная глава. І яшчэ, чаму я думаю, што гэта можа быць яшчэ нармальны гульні яшчэ нармальны такі кавалак, бо на Hollow to Beat, мне падаецца, поўнае праходжанне 8-10 гадзін. А гэта значыць, што мы ўсяго толькі 10 у палове гульні. Прыкладна. З тым, як я яшчэ даволі павольна праходжу, гэта хутчэй за ўсё, толькі палова. Юкалэлі яшчэ 2500. Дзякуй вялікі. Добра. Які план у нас далей? Я на сёння буду скончваць, буду перадаваць вас далей. Заўтра у нас магчыма персона, магчыма, я яшчэ не ўпэўнены. Калі ў мяне не будзе шанса падрыхтаваць што-небудзь яшчэ, то будзе персона, хутчэй за ўсё. Вось. А шанец таго, што ў мяне будзе час, не вельмі вялікі. Вось. Таму паглядзім яшчэ. Так і пакінем. І ў чацвер будзе The Long Dark. Вось. Калі нешта я прыдумаю, у мяне будзе шанец падумаць, папрыкідваць, я можа нешта ператасую. Што я жадаю падрыхтаваць? Я яшчэ не ведаю, насамрэч. У мяне ёсць вялікі лонгліст. Я жадаю нешта, нейкіх персановак. Вось. Пры гэтым я не ведаю, якім чынам я жадаю скончыць персону, каб яна пачала скончвацца неяк. І я жадаю паглядзець канцоўку, але там нармальныя такія кавалкі. Тым больш, што мы зачыняем гісторыі розных дадатковых персанажаў. Таму не ведаю, куды гэта пойдзе. Вось. Я пагляджу яшчэ ў свой лонгліст. Вось. Я літаральна не маю ўяўлення. У мяне ёсць жаданне, напрыклад, у нас ёсць The Forest, якую даволі даўно не прасоўвалі, і у мяне ёсць жаданне пагуляць у The Forest вялікае. Вось, гэта адзін з прыкладаў. Не абавязкова The Forest будзе. Вось, добранька. Давайте паглядзім, што у нас там чым заняты. Богема у Dragon Age Inquisition. І зараз Артур Дівія у Dark and Darker. Давайте я вас перадам. Давайте зазірну хутенька. Dark and Darker. Нейкая дзіўная штука. Окей, добра. Давайте я вас сёння перадам Богеме, але калі вам цікава перайсці да Дівіі, то ідзіце да яго. Я так разумею, каапе зараз. Так. Ого, не халеры сабе Богема зараз. Добра, перадаю вас ёй. Пабачыце ўжо там. У мяне на прыв'юшкі з'явілася. Так, паехалі.